Хвала Христу! У ефірі телепередача «Радость Євангелія». І з вами я, ксьонц Роман Войцехович, вікарій парафії Узвіжання Святого Крижа у Лідзі. Як можна справитися з духовною лянотою до молитви? Над гэтай темой і гэтым питанням будемо сьогодні з вами, поважані брати і сестри, розважати. Лянота і нежаданне молитися – гэта проблема, з якой змагаються значная колькасць вернікаў, падобна як, напрыклад, рассеянасць на малітве, пазбяганне яе, таксама і лянота можа мець розныя крыніцы. Кароткачасовыя або спантанныя праблемы ў сферы адносін з Богам здараюцца ва ўсіх і нагадваюць пра слабасць нашай чалавечай натуры, ды патрэбаў у дапамозе Духа Святога. Калі ж нежаданне маліцца або лянота працягваюцца даўжэй, то трэба шукаць іх прычыны, бо інакш ніякія пастановы ці практыкаванні не дапамогуць. Ёсць вернікі, якія гадамі імкнуцца удасканальвацца ў малітве, аднак у іх нічога не атрымліваецца. Адбываецца так не таму, што яны маюць слабую волю, а па прычыне нявырашаных унутраных або знешніх праблем ды прывязанасці да граху. Катэхізіс каталіцкага касцёла, які я раю чытаць і разважаць над ім, на пачатку чацвёртай часткі, што прысвечана менавіта малітве, цытуе словы святой Тэрэзы ад дзіцятка Єзус. Для мяне малітва – гэта уздым сэрца, просты погляд на неба, вокліч падзякі і любові як у пакутах, так і у радасці. У сваіх творах французская кармелітанка найчасцей піша пра любоў да Єзуса, жадаючы цалкам спалучыцца з ім. «Хачу любіць Єзуса так, як ніхто яшчэ не любіў яго». Для малой Тэрэзы малітва – гэта адносіны любові, штосьці вельмі простае і відавочнае, калі ты блізка з Богам і любіш Яго усім сэрцем. Іншая святая Тэрэза Авільская справу малітвы разумее непасрэдна ў катэгорыі любові. Малітва, на мой погляд, нішто іншае, як толькі даверлівае і сяброўскае прабыванне з Богам, частая размова з тым, пра каго мы ведаем, што Ён нас любіць. Малітва – гэта не толькі словы, думкі або гатовыя тэксты, а перадусім любоў. Аналагічна да зямной любові яна дае крылы для высокіх палётаў. Бог ёсць любоў. Ён стварыў нас і адкупіў з любові. Малітва патрабуе звышнатуральнай любові і асвячальнай ласкі, якая мае тую ж натуру, што і Бог, ды робіць чалавека Божым дзіцём, здольным да з'яднання і камуніі з Богам. Ужо ў сакраменце хросту мы атрымліваем гэтую ласку. Яна пабуджае волю чалавека да малітвы, якая са свайго боку патрабуе адпаведнай падрыхтоўкі, часу ды развіцця. Інакш моліцца дзіця, інакш малады чалавек, а яшчэ інакш хтосьці ў гадах. Падобна да любові, малітва мае свае перыяды і формы развіцця. Калі мы ўсведамляем, што Бог рэальна прысутны ў нашым жыцці, што Ён вельмі блізкі і нас любіць, то тады малітва становіцца чымсьці простым, натуральнай патрэбай, бо той, хто любіць, хоча быць з любімым і мець з ім адносіны. Сярод сямі дрэнных звычах, якія заглушаюць і зацямняюць сумленне, а таксама адкрываюць чалавека на зло і робяць яго схільным да граху па звычцы, катэхізіс змяшчае ляноту. Гэта са свайго кшталту трывалыя адносіны да жыцця, нежаданне выконваць фізічныя, разумовыя альбо духоўныя намаганні. Прасцей кажучы, чалавек апанаваны лянотай марнуе, а нават забівае дадзены Богам час.
Магчыма, кожны чалавек мае моманты, калі наогул нічога не хочацца. Не адразу гэта лянота. Прычына можа быць у іншым. Хтосьці, магчыма, перагружаны працай, стомлены, або ў выніку нейкіх жыццёвых абставін ці падзей адчувае слабасць. Грэх пачынаецца тады, калі ўнутраныя ці знешнія складанасці эфектыўна адцягваюць чалавека ад дзеяння, якое ён павінен здзейсніць. Тут асаблівае важнае слова «павінен». Кожны вучыў замежную мову. Можа, хтосьці робіць гэта і цяпер. Мы дакладна ведаем, што нельга загаварыць на невядомай мове ўжо пасля першых заняткаў. Бо трэба шмат вучыцца і пазнаваць. Часам патрэбна змяніць метад таксама ў малітве. Малітва патрабуе шмат часу і сталасці, каб гэта прыносіла багаты плён. Час мы разумеем тут як час чакання дзеяння Пана Бога, а не як хвіліны, адведзеныя для малітвы. Сталасць у малітве – гэта зарука цноты малітвы. Дзеля гэтага варта планаваць малітву на працягу дня і не прапускаць яе без важнай прычыны. Трэба распачаць маліцца і пастаянна пазнаваць Бога ды самаго сябе. Чым большае пазнанне, тым большая любоў і жаданне маліцца. Святы Ігнацый Лаёла звяртае ўвагу на неабходнасць пастаяннасці ў духоўных практыкаваннях. А святы Отец Францішак прыгадвае важнасць веры і трываласці ў малітве. Дзеля развіцця малітвы патрэбна таксама вонкавая дапамога, напрыклад, з боку духоўнага кіраўніка. Менавіта асаблівая размова з духоўным чалавекам, падмацаваная ласкай Святога Духа, можа значна дапамагчы ў развіцці адносін з Богам. Малітва – гэта змаганне, у якім чалавек можа стаць пераможцам, аднак не сваёй сілаю, але дзякуючы ласцы Бога. У пасланні да рымлянаў чытаем, што Дух Святы падтрымлівае нас у малітве. Такім чынам, малітва – гэта не толькі наша справа, але і справа Святога Духа. Таму раю перад кожнай малітвай заклікаць яго такімі ці падобнымі словамі. «Дух Святы, прыйдзі да нас, Дух святла і любові, Дух праўды, Дух агонь, прыйдзі і распалі нас». Дзякую за ўвагу. Хвала Христу!